Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. У ефірі новини «Час місцевий», у студії Алісі Ушакова і головне сьогодні. Гарячая пора на старте. Питання готовності до одной з головних сільськогосподарчих компаній обмярковувалися на посядженні виконкома. Першая республиканская олимпиада по физичной культуре и здоровью стартовала у Молодежні. Про бяспеку з маленства супрацоўнікі дэпартамента аховы распачалі акцыю «Савяня спяшаецца на дапамогу». Гарячая пора на старте. Пытанні готовності до одной з галоўных сельскагаспадарчых кампаній сяўберавых культур абмяркоўваліся на пасяджэнні выканкама. Тэму працягне Алла Маркелова. Наколькі хутка і якасна пройдуць палявыя работы ў сакавіку і красавіку, залежыць не толькі ад умоў надвор'я. На пасяўной раёне будуць задзейнічаны сотні адзінак тэхнікі і практычна ўсе машыны і агрэгаты выстаўлены на лінейку гатоўнасці. Зараз у гаспадарках ідзе назапашванне паліва і мінеральных угнаенняў. Пытанні з кадрамі і аплаты работ падчас сяўбы таксама вырашаюцца загадзя. Асобая ўвага бяспечным умовам працы аграрыяў і папярэджанне вытворчага траўматызму на ўсіх тэхналагічных этапах. Ответственным за эксплуатацию техники должностным лицам ежедневно проверять наличие первичных средств пожаротушения при выходе техники из машино-тракторных парков. Медосмотры, третье, работников сельскохозяйственных организаций будут восстановленным графиком и сроком. Взято под особый контроль выдачи спецодежды и других средств индивидуальной защиты. Так, срок носки спецодежды заканчивается в апреле-мае у нас в Восходе, Палачанах и Химовщине. Яравых патрэбна пасеяць у раёне без малога 8 тысяч гектараў з кукурузай. Пад азімыя з восені засеялі плошчы некалькі большыя. Азіміна дае заўсёды большы ўраджай. Зразумела, што вясеннюю палявую кампанію усе гаспадаркі маюць намер правесці ў найлепшыя агратэхнічныя тэрміны, таму што паралельна з пасяўной прыспешваюць і іншыя работы. Але культуры земляробства, увядзенне ў севазварот закінутых участкаў таксама з павесткі дня пакуль не здымаюцца. Пустующие земли близ населенных пунктов для наведения порядка как можно больше охватывать, не упускать ни клочка земли, чтобы перепахивать, чтобы, во всяком случае, был порядок. Перепахивать тот вариант, который для дорог допахивать, чтобы потом не создавался ни мусор, ни обкашивать. Вот это вот метакопроби, чтобы выбрали какие-то... Старт пасяўной кампаніі ў раёне даюць звычайна работнікі маладзечанскай сортавыпрабавальнай станцыі. Сёлетні год не выключэнне. Першыя 10 гектараў аўса ўжо засеяны. Але і масавая сяўба ў іншых гаспадарках не за гарамі. На яе адводзіцца каля 1,5 тыдняў. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Першая республиканская олимпиада по физичной культуре и здоровью распачалася ў Молодежні. Урачыстае адкрыццё маштабнага спартыўнага форуму адбылося на базе гімназіі каледжа мастацтваў 25 сакавіка. Трэба адзначыць, што олимпиада по прадмету фізічная культура раней не праводзілася, але цяпер на ўзроўні ўсёй краіны у актыўных хлопцаў і дзяўчат ёсць магчымасць паказаць свой спрыт. Падчас спаборніцтва каманды з усіх рэгіёнаў краіны, а гэта 71 удзельнік, пакажуць свае тэарэтычныя веды прадмета, а затым і практыку у плаванні, агульнай фізічнай падрыхтоўцы і спартыўных гульнях, таких як баскетбол, волейбол, футбол, гандбол. Олимпиада направлена на то, на выявление талантливого ребенка, всесторонне развитого. То есть он и теорию знает, он очень физически подготовлен, он игровыми видами спорта владеет, и навыками, и плаванием. То есть это всесторонне развитый ребенок, который по каким-то причинам своим, он не смог добиться высоких результатов в каком-то из видов спорта одном, но всесторонне развитый, он любит наш предмет, он болеет им. Здесь предоставляется ему полноценная возможность показать свои наилучшие стороны. Удзел у рэспубліканскай алімпіядзе прымаюць самыя падрыхтаваныя хлопцы і дзяўчаты. Да гэтага яны прайшлі адборы на спаборніцтвах у школах, пасля ў раёне, а затым і ў вобласці. Наш рэгіён прадстаўляюць вучні, якія хочуць звязаць сваё жыццё са спартыўнай сферай. Представляем престиж Молодеченского района, продвигаем наш район на высокий уровень, на уровень республики. Я хорошо выступил на областной олимпиаде и хочу связать свою жизнь со спортом, так как он неотъемлемая часть нашей культуры. Хочу связать свою жизнь со спортом, буду в дальнейшем поступать в БГУФК, занимаюсь волейболом, буду представлять этот вид спорта. Наши дети достойно прошли районный этап, областной этап и теперь участвуют в заключительном 4-м этапе республиканского этапа. Приятно еще то, что эта первая олимпиада проводится на базе средней школы номер 14. И
думаю, что родные стены будут нашим учащимся помогать в достижении результатов. Все эти дети выбрали профессию спортивных работников, и это поможет их в личной жизни. Канікулы з карысцю ва установах адукацыі Маладзечынскага района ў перыяд вясенніх вакацый пройдуць аздараўлення больш чым 900 вучняў. Поўны кошт путёўкі ў аздараўленчы лагер складае ў сярэднім 360 рублёў. Бацькі даплочваюць каля трэці. Актуальнай педагагічнай задачай з'яўляецца стварэнне умоў для паўнавартаснага адпачынку і аздараўлення, узнаўлення працаздольнасці кожнага школьніка. На працягу 6 дзён дзеці змогуць праявіць свае спартыўныя, творчыя і інтэлектуальныя здольнасці ў розных мерапрыемствах і акцыях. З нагоды другіх еўрапейскіх гульняў будзе арганізавана наведванне сучасных спартыўных збудаванняў і аб'ектаў рэспубліканскіх і міжнародных спаборніцтваў. Таксама для ўсіх школьнікаў адчынены дзверы абласнога краязнаўчага музея і камп'ютарных класаў мясцовых тэатраў і бібліятэк цэнтраў культуры. Работа аздараўленчых лагераў з дзённым знаходжаннем дзяцей пад пастаянным кантролем Управлення па адукацыі, медыцынскіх і санітарных службаў, міліцыі, МНС і бацькоўскіх камітэтаў. День бяспекі, увага ўсім. У рамках рэспубліканскай акцыі работнікі МНС правялі прафілактычнае мерапрыемства ў Красніцкім сельвыканкаме. Мясцовыя артысты падрыхтавалі канцэрт, а выратавальнікі інтэрактыўныя пляцоўкі, дзе нагадалі ўсім пра правільную эксплуатацыю печаў і электраабсталявання, а таксама навучылі дзеянням у выпадку розных надзвычайных сітуацый. Супрацоўнікі Маладзечынскага гранц пазнаёмілі прысутных з мабільным прыкладаннем МЧС Беларусі «Помощь рядом». А дзецям параілі праглядзець серыю мультфільмаў на адпаведную тэматыку. Усе ўдзельнікі акцыі атрымалі тэматычныя падарункі, якія не дазволяць забыць атрыманую інфармацыю. Савяне спяшаецца на дапамогу. Пад такой назвай распачалі акцыю супрацоўнікі дэпартамента аховы і ў рамках мерапрыемства наведалі дзіцячы садок нумар 1 горада Маладзечна. Маленькія маладзечынцы сустракаюць гасцей. Супрацоўнікі дэпартамента аховы завіталі ва установу, каб расказаць дзецям аб бяспецы. Валодаць такой інфармацыяй карысна з маленства, лічаць міліцыянеры, і з імі цяжка не пагадзіцца. Необходимо заботиться уже с раннего возраста и говорить об этом родителям, что не только имеет значение, что правильно перевозить детей в автомобилях, ходить с фликером, но также необходимо защитить свой дом, необходимо защитить свое имущество. И что для этого необходимо сделать? Ну и, конечно же, предпосылками ко всему этому мероприятию стали инициаторами сами дети, которые стали задавать множество вопросов. Что же это за милиция? Мы решили, что необходимо все-таки рассказать даже самым маленьким жителям нашего города, самым маленьким деткам о том, чем же занимается подразделение департамента охраны, о том, что же это за милиция под знаком совы. И поэтому так символично мы решили это назвать. Савяня спешается на допомогу, так как наряды групп содержания Маладзечынского отдела департамента охраны всегда прилетают первыми. Захапленне і здзіўленне. Такія эмоцыі выклікалі ў дзяцей міліцыянеры-кінолагі са сваімі вернымі сябрамі. Дзесяткі цікаўных вачэй сачылі за сапраўдным прадстаўленнем, якое паказалі службовыя сабакі. Знайсці згубленую рэч, адшукаць пару да абутку, бездакорна выканаць усе каманды. З гэтымі задачамі чацвераногія супрацоўнікі справіліся на ўра. А міліцыянеры расказалі о правілах бяспекі, спосабах захавання маёмасці, а таксама пазнаёмілі дзяцей і дарослых з дзейнасцю дэпартамента аховы. Мы рады, что в рамках данной акции нас посетили сотрудники Маладзечынского отдела департамента охраны. Проблемой безопасности сегодня заинтересовались не только наши сотрудники, а и наши воспитанники. Им было очень интересно наблюдать выступления кинологов. Наше учреждение стало первым, которое посетили сотрудники департамента охраны. Я думаю, что вместе с помощью подобных акций мы сделаем наш город еще безопаснее. Адчуць сябе сапраўдным стражам парадку, прымерыць бронежалет, стаць пасажырам міліцэйскай машыны і пасябраваць за аўчаркай. Такія дзіцячыя жаданні ажыццявіліся сёння. У знак падзякі за сустрэчу маленькія маладзечынцы падрыхтавалі для гасцей падарункі, малюнкі дарослым і цацкі для жывёл. К нам сегодня в детский сад приехала милиция. Я узнал, что можно под нашу квартиру поставить охрану. И я сегодня сидел в полицейской машине. К нам собаки приехали. Они сидели, лежали и бегали, и стояли. Я ей подарила им игрушку. Игрушка, и можно сделать, бегать
Когда ты бросишь, собака бегает. Акцыя «Савяне спяшаецца на дапамогу» працягнецца ў іншых гарадскіх установах адукацыі. У гульнявой форме дзеці даведаюцца пра абарону і ахову маёмасці, і агульнымі намаганнямі наш горад стане больш бяспечным. Алеся Ушакова, Алексей Андрыёўскі, МКТБ. Адразу пасля кароткай рэкламы прагноз надвор'я. Не пераключайцеся, усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.